Шанькова Альбіна, Гатаўская сярэдняя школа, пяты клас. Уладзімір Дубоўка. «Лісіца, леў і воўк». Лісіца, леў і воўк пайшлі на паляванне. Прастор увесь замоўк ад страху і чакання. Ідуць паляўнікі, здабычы не мінаюць. Здабытак быў такі: каза, алень і заяц. Леў кажа да ваўка: «Дзялі на ўсіх здабычу, дзялі па праўдзе, так, як вучыць даўні звычай». Воўк атрымаў загад не траціць часу марна. Ідзе на лад дзяльба. Казу табе, уладар наш, лісіцы зайца дам, аленя з'ем я сам. Угневаўся наш леў, што воўк яго зняславіў, з ваўка і скуру здзеў і ад жыцця пазбавіў. «Падзеліш ты цяпер, — лісіцы кажа ветла. — Чакаю ад цябе я праўды самай светлай». Лісіца па зямлі хвастом матнула доўгім. «Каб вы, уладар, жылі заўсёды без трывогі, я так і падзялю, як вучыць звычай даўні. Казу тваю даю табе я на сняданне, а зайца на абед, аленя на вячэру. Ну, дзякую табе, тваёй дзяльбе я веру. Скажы ты мне цяпер, хто навучыў цябе разумна падзяліць так?» «О, уладар вялікі, вось гэты самы воўк, навекі што замоўк».